4 гады пазбаўлення волі. Сёння ў Жлобіне вынеслі прысуд мясцоваму жыхару, за якога быў траўміраваны супрацоўнік раённага аддзела ўнутраных спраў. Інцыдэнт адбыўся ў жніўні. 27-гадовы жлобінчанін, які ехаў на сваім аўтамабілі па вуліцы Барташова, праігнараваў патрабаванне праваахоўніка прад'явіць дакументы. Акрамя таго, вадзіцель загадзя заблакіраваў дзверы аўто. Пры спробе іх адчыніць, кісць інспектара захраснула ў ручцы дзверы. Водитель крануся с места, пачаў павялічваць хуткасць и тягнуть за собой пацярпелага, які не утрымаўся на ногах и упаў. Вину ў здарэнні водитель не прызнаў. По рашэнні суда ближайшие 4 гады ён правядзе ў колонии агульнага режиму. 11 августа 2020 года, около часа ночи, 27-летний житель города Жлобина, управляя автомобилем, в целях воспрепятствования законной деятельности сотрудника органов внутренних дел, применил насилие в отношении последнего и причинил телесные повреждения. Действия обвиняемого были квалифицированы по статье 364 УМК Кодекса Республики Беларусь, избрана мера пресечения в виде заключения под стражу. Вина обвиняемого была доказана как в ходе предварительного расследования, так и в судебном заседании. Ранее жлобінчанін не раз притягивался до административной отказности за порушение правил дорожного руху. Криминальный термин первый. Дома осужденного застались жонка и маленький сын.